8. Універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак — вуліца Палеская. Наступны прыпынак — вуліца Палеская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Палеская. Наступны прыпынак — Нікольская царква. Наступны прыпынак — Нікольская царква. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Нікольская царква. Наступны прыпынак — электратэхнічны завод. Наступны прыпынак — электратэхнічны завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Электратэхнічны завод. Наступны прыпынак — Палац культуры завода «Гомсельмаш». Наступны прыпынак — Палац культуры завода «Гомсельмаш». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Палац культуры завода «Гомсельмаш». Наступны прыпынак — стадыён «Гомсельмаш». Наступны прыпынак — стадыён «Гомсельмаш». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Стадыён «Гомсельмаш». Наступны прыпынак — вуліца Яфрэмава. Наступны прыпынак — вуліца Яфрэмава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пасажыры, праезд без аплаты з'яўляецца адміністрацыйным правапарушэннем. Каб набыць білет у вадзіцеля, пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху аўтобуса набываць і кампаставаць білет. Продаж білетаў вадзіцелем ажыццяўляецца на прыпынках. Вуліца Яфрэмава. Наступны прыпынак — вуліца Осіпава. Наступны прыпынак — вуліца Осіпава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Осіпава. Наступны прыпынак — Маладзёжны. Наступны прыпынак — Маладзёжны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Маладзёжны. Наступны прыпынак — аўтацэнтр «Рено». Наступны прыпынак — аўтацэнтр «Рено». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Просім вас праходзіць у сярэдзіну салона. Аўтацэнтр «Рено». Наступны прыпынак — вуліца Тэкстыльная. Наступны прыпынак — вуліца Тэкстыльная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Тэкстыльная. Наступны прыпынак — вуліца Магілёўская. Наступны прыпынак — вуліца Магілёўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пасажыры, у час уваходу ў аўтобус пасажыр абавязаны здымаць заплечнік са спіны і перавозіць яго ў руках. Забараняецца адцягваць увагу вадзіцеля ад кіравання транспартным сродкам, апірацца на дзверы аўтобуса і перашкаджаць зачыненню дзвярэй. Вуліца Магілёўская. Наступны прыпынак — завод будаўнічых матэрыялаў. Наступны прыпынак — завод будаўнічых матэрыялаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод будаўнічых матэрыялаў. Наступны прыпынак — завод ліцця і нармаляў. Наступны прыпынак — завод ліцця і нармаляў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод ліцця і нармаляў. Наступны прыпынак — корпус ліцця. Наступны прыпынак — корпус ліцця. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пасажыры, білет захоўвайце да канца паездкі. На лініі працуе кантрольна-рэвізорская служба. Нагадваем вам, пасажыр абавязаны мець з сабою арыгіналы дакументаў, што пацвярджаюць права бясплатнага праезду, і паказваць іх на патрабаванне супрацоўнікаў кантрольна-рэвізорскай службы і вадзіцеля. Корпус ліцця. Наступны прыпынак — будаўнічае прадпрыемства. Наступны прыпынак — будаўнічае прадпрыемства. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Будаўнічае прадпрыемства. Наступны прыпынак — вуліца Прасёлачная. Наступны прыпынак — вуліца Прасёлачная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Прасёлачная. Наступны прыпынак — вуліца Аршанская. Наступны прыпынак — вуліца Аршанская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Да выхаду рыхтуйцеся загадзя. Падчас выхаду з аўтобуса не забывайце свае рэчы. Нагадваем вам, што па прыездзе на канцавы пункт маршрута пасажыр абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку. Вуліца Аршанская. Наступны прыпынак — вуліца Вясновая. Наступны прыпынак — вуліца Вясновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Вясновая. Наступны прыпынак — вуліца Прамысловая. Наступны прыпынак — вуліца Прамысловая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пасажыры, паведамляйце вадзіцелю пра рэчы і дакументы, што знаходзяцца ў салоне без нагляду. Вуліца Прамысловая. Наступны прыпынак — Мільча. Канцавы. Наступны прыпынак — Мільча. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мільча. Канцавы. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.